глибокое раскаяние, перед усім просім аб Твоей милосердности до нас. Мы перапрашаем за грахи, учиненные не толькі нами, але і тымі людзьмі, якія блукаюць далёка ад шляху збаўлення, за тых, хто, паступаючы упартымі бязбожніцкамі, стаючыся упартымі бязбожнікамі, не хоча ісці за Табою, пастырам і правадыром, а таксама за тых, хто парушыў абяцанні святого Хросту і адкінуў салодкае ярмо Твайго закону. Мы хочам перапрасіць за ўсе грахі, асабліва за публічныя грахі тых людзей, што імкнуцца выкараніць Божыя законы і зневажаюць годнасць чалавека, за блюзнерствы, якімі зневажаюць Цябе ў Тваіх святых, за тых, хто пагарджае святымі днямі, занядбовыя сакраманты Божай любові, зняволены п'янствам і іншымі залежнасцямі, амаральнасцю і распустай. Каб перапрасіць за крыўду, нанесеную Табе нашай пагардай, ахвяруем Табе ў міласціўленне, якое Ты сам калісьці ахвяраваў Айцу на крыжы і якое штодня здзяйсняеш на алтарах. Мы яднаем яго з уміласціўленнем, якое прыносяць Табе Найсвяцейшая Дзева Маці, усе святыя і пабожныя вернікі. Усім сэрцам абяцаем, наколькі нам хопіць сілы і з дапамогай Тваей ласкі перапрашаць за грахі, учыненыя намі і нашымі бліжнімі. Абяцаем захоўваць моцную веру, чыстыя звычаі, дасканала выконваць евангельскія запаведзі, асабліва запаведь любові. Абяцаем таксама, наколькі гэта ў нашых сілах, не дапусціць новых знявагаў і пастарацца к мага больш людзей схіліць да наследавання Цябе. Пра свой вялікі дар вытрываласці захавай у нашых сэрцах вернасць нашым абавязкам і служэнню Табе, каб усе мы ўрэшце дайшлі да той айчыны, дзе Ты з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш на векі вечныя. Ваня, трымай. Молимся. Боже, Ты в Найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебя, допоможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы завсёды адчували у себе плен Твоего откупления, які живешь и владаришь на веки вечные.
Через 5 хвілін буде святая імша. Хто не быў на святой імшы, калі ласка, прашу оставаться, буде святая імша через 5 хвілін. Дзеці на выхадзе атрымаюць шакаладку ў памёнтку, каб троху лягчэй стала.
Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан с вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши мы молимся за здоровье Ольги и просим Божьего благословения и опеки Матери Божией подчас операции на сердце. Просим здоровья для Ксении, дару Духа Святого и опеки Матері Божого, заступництва Отца Фабіяна для її батьків і лікарів. Здоровья, ласки и опеки на святейшей Панны Марии для Татьяны Демьянка. Попросим Пана Бога за померлых Эдмунда Артишевского, Евгению, Андрея, Софию, Антония, Фабияна, Марика. За померлых Скурат Брониславу, 7 годов после смерти, Нина и всех померлых семьи Скурат, Красовских Станислава и Антонина, Ришан Людвиг и Аделя. Молюся я так само, прошу Бога, дякуючи всім, хто причинився сьогодні до організації нашої процесії Божого тіла. Нехай Пан Бог благословляє. Я вдячний Богу за всіх. Хочу подякувати особливим чином і тим, хто організовував алтарики, помолитися за їх під час цієї святої мші. Дякую вам щиро. Вельми пригожі алтарики були з душою зроблені. Кожний алтарик був. Нехай Бог благословляє. Дякую. Пан Саша там косил, вчора хіба до 11 ночі, коли вокруг Свержня ходив з косою. Ксьонз уже спать пішов, не давав, але скосив, молодець. Молодець. Нехай Бог благословляє йому так само. Я ще возив стільки тут це все. Ну, дякую вам усім, хто причинився. Я дякую хору, і органістам, і всім, які так співали мужно. 7 часов на сонці, це як у концлагері, так тільки співають, розумієте. Але вони на хвалу Божу співали, це ж тоді ліпі, то як у небі було. Вот. Нехай Бог благословляє, дякую міністрантам, дівчинкам, що квіточки посипали, що шли, що несли хоронки, і всім, направду, це було чудовно. Я за їх усіх молю Пана Бога і дякую так само нашим ГАІ, які старалися так, щоб безпечно пройшов наш подорож, нехай там їх Бог благословляє, за їх теж молюся. Може, часами будуть милосердними на дорозі, звісно, треба за їх помолитися. Вот. Зараз сьогодні у нас заміна таємничок. Інтенція така для живих колів. За тих, хто утікає зі своєї країни. Молимся об тим, щоб мігранти, які утікають від війни чи від голоду, вимушені вирушити у дорогу повної небезпеки і насилля, знайшли гостинність і нові можливості для життя в країнах, які їх приймають. Ось така інтенція Святого Отця. Я молюся за ружанцові коли, благословляю таємниці ружанцові. Пане Єсу Христе, Ти для нас утіловився від Духа Святого, прийняв тіло з Панни Марії, став чоловіком. Просим Тебе, благослови цієї таємниці ружанця Святого. І кожного, хто вшановуючи Твою несвятейшу Матір, буде молитися, ученик об усіх, хто буде розважати над таємницями Твоєго життя, смертю, воскресіння, отримали дари Духа Святого. А після закінчення земного вандровання були годними удільничати у вічному житті, який живеш і володариш на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, покорно просим Пана Бога нашого, щоб освятив эту воду, якою ми будемо окроплені на вспомин нашого хресту. Нехай Він допоможе нам залишатися вірними Духу Святому, якого ми прийняли в сакраменті хресту. Усемогутний вічний Боже, Ти пожадав, щоб праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацовані в Твій день, Пане. Обнови у нас животворчую криницу Твоей ласки и оборони нас от усялякого зла, якое погрожає душі і тілу, щоб ми могли з чистим серцем наблизиться до Тебе і отримати Твоє збавлення. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Як криниця милосердя,
Хай усімагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябесных гасцінь Яго валадарства. Амен. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грахи світу, змилуйся над нами, які бяреш на себе грахи світу, прийми моління нашої, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Всемогутный Боже, Твой провід ніколи не помиляется у своих предвизначениях. Покорно Тебе просим, каб Ты отдалил от нас усё, что нам шкодить, и одарил усім, что потребно нам для збавлення праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Знайте, будь ласка. Читання книги Другозаконня. Так кажа Пан. Заховай дзень шабату, каб ён быў святым, як загадаў табе Пан Бог твой. 6 дзён будзеш працаваць і рабіць усе свае працы, але 7-й дзень – гэта шабат для Пана Бога твайго. Не будзеш рабіць ніякай працы ні ты, ні сын твой, ні твоя дачка, ні твой слуга, ні твоя служанка, ні твой вол, ні твой асёл, ніякая жывёла твоя, ні чужаземец, які ў тваім доме, каб твой слуга і твоя служанка адпачылі, як і ты. Памятай, што і ты быў нявольнікам у зямлі егіпецкай, і што Пан Бог твой вывеў цябе адтуль моцнаю рукою і распраўленым плячом. Таму і наказаў табе Пан Бог твой святкаваць дзень шабату. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Спявайте Богу, твердыни нашей. Спявайте Богу, твердыни нашей. Заспявайте песню и ударьте в бубен. Заиграйте на милогучной арфе и на гуслях. Трубите в рог у час молодиковый, у час повний, у день наш урочистый. Спявайте Богу, твердыни
як свідчення Йозефу, коли той виходив з землі єгипетської. Спявайте Богу, святыни нашей. Я почув незнайомую мову, я визволю плечі його от тяжару, його руки кинули каші. В нещасті ти мене покликав, і я уратував тебе. Спявайте Богу, святыни нашей. Не буде посеред тебе чужого Бога, не будеш поклоняться іншоземному Богу. Я Пан Бог твой, який вивів тебе з землі єгипетської. Спявайте Богу, святыни нашей. Другое читання послання святого апостола Павла до Коринтянов. Брати, Бог, який сказав, нехай світло зазяє з темри, зазяв у наших серцях, каб освітлить нас познанням слави Божої у обличчі Єсуса Христа. Ми маємо скарб у глиняних посудинах, каб велич сили була Божия, а не од нас. Усяляк утискають нас, але ми не пригнечені. Ми у розгубленості, але не піддаємося розпачі. Нас переслідують, але ми не покинуті. Знищають нас, але ми не гинем. Завсёды носим у теле канання Єсуса, каб і життя Єсуса об'явилося у тілі нашим. Бо ми живые неспинно йдем на смерть для Єсуса, каб і життя Єсуса об'явилося у нашим смиротним тілі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Твою, Пане, это правда, освяти нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Марка. Хвала Тобі, Господи. Аднойчы ў шабат, калі Jesús праходзіў праз пасевы, вучні ягоныя пачалі па дарозе зрываць каласы. Тады сказалі яму фарысеі: «Глядзі, чаму яны робяць у шабат тое, што не дазволена?» Ён сказаў ім: «Няўжо вы ніколі не чыталі, што зрабіў Давід, калі меў патрэбу, і згаладаўся ён і тыя, хто быў разам з ім? Як увайшоў у дом Божий у часы першасвятара Аб'ятара і еў ахвярныя хлябы, якіх нельга есці нікому, акрамя святароў, і даў тым, хто быў з ім, і сказаў ім: шабат установлены для чалавека, а не чалавек для шабату. Таму сын чалавечы гаспадар шабату». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядьте, калі ласка. Я думаю, кожны з вас вельмі добра зразумеў сэнс слоў, якія прамовіў Jesús Христос да фарысеяў. Сэнс які? Што рабілі вучні Jesúsa? Зрывалі каласы. Для чаго яны гэта рабілі?
для таго, бо былі галодныя, каб з'есці. Так, не можна было ў шабат зрываць каласы, то есть займацца уборкай урожая і так далее і тому падобнае. Займацца так працай нейкай. Але калі чалавек есці хоча, і сарве каласок, ці сарве, напрыклад, тое, штосьці, бо гэта не можна, хаця каб не срываць нічога. Ці вось, напрыклад, пайшоў, зараз улетку шмат у нас градкаў ёсць, так, трэба агурок сарваць, бо паабедаць трэба, напрыклад, пашоў сарваў, гэта ніякай праблемы ў гэтым няма, сарваў, каб есці, так, займацца нейкай уборкай, там яшчэ чым, што так, нядзеля есть нядзеля. Тут, то есть, трэба разрозніць вось гэтыя две справы. І Езус, выдаецца, прошча паранай рэпы, як кажуць, а гэтыя фарысеі, якія глядзелі на гэта ўсё, то есть яны цапляліся да кожнага слова, цапляліся да кожнай буквы, не гэтак павярнуўся, не гэтак устаў. Это часамі як жонка да мужа цапляецца, да, як ужо надаеў ёй парадачна, альбо наоборот, жонка мужу надоела, не гэтак павярнулася, не гэтак устала, не гэтак сказаў, не гэтак сеў, не гэтак шморгаеш нагамі, там касаплівішся, а там гэта. То есть як чалавек нервны ходзіць, я заўсёды гавару нервным, трэба прайсці дарогу эту самую, бо на Божае цела ад свержня да столбцаў, тады якраз нервы пройдуць 100%. Усе згубіш нервы, якія толькі былі. Выскачы, як і ў Мінску калісьці гавару, выскач кругом хаты 10 пад'ездаў, 3 круга зрабі, знаеш, нервы, вот так ручкой познімаем. Это от нечего делать нервы часами у человека, от нечего делать. Не замученный человек, не это самое. Вось неяк читаў такое смешнае. Раней, говорить, депрессии не было. Як пошел у поле з раніцы, то вечером вернуўся. Какие депрессии? Там добро, что до кровати дополз. И вся депрессия. А теперь депрессии, то гэта. Ну и к фарисеи вот гэтые, что цеплялись до Иисуса. Бо им не было чем заняться. Им не было просто чем заняться. Они глядели, сами не робили особо так, знаешь, одлынивали, по углам ховались, по прыёму, что хотели, то робили. А ось на выгляд всех выслеживали, ты гэтага не раби, ты гэтага не раби, ты гэтага не раби. О, трэба гэта не так, гэта не так, гэта не так. Дорогие браты и сестры, Пан Бог дае нам жыццё. Дае нам жыццё, дае нам усё навокал. І ўсё даў добра. Толькі одно пытанне. Пан Бог дае добра, каб чалавек гэта разумеў не як фарысей, крывадушнік, а нармальна па-чалавечы. Нармальна па-чалавечы падыходзіў да ўсё. Як трэба маліцца, то трэба маліцца. Як нядзеля, дзень Пана, значыць нядзеля, дзень Пана. Гэта, як дважды 2, 4, не трэба 5 гаварыць. Дзень Пана, дзень святы. А написано «День святый святить» и конец, это день панский. Да, и штосьці там такое, неведомо, что там выходить. У человека трэба там вот нешта, як Христос говорит, вол упал у колодец, ці осел упал у колодец, трэба ж его достать с колодца. Там не такие колодцы, як зараз у нас, як мы разумеем. Там по-другому колодцы выглядали на святой земле. Трэба ж достать, ты ж не будешь говорить, почакай до субботы, до понедельника, да на следующий день мы вытягнем тебе. Зразу робишь. То есть, як нешта трэба, то трэба зрабіць. Як нешта такое абавязковае, то абавязкова тут трэба зрабіць. І не трэба хвалявацца, і не трэба там это самое. Альбо як чалавек, прабачце, ляжыць у бальніцы, хворы чалавек, то нема для чалавека тады ніякага посту ў пятніцу. Есть што дадуць. Хворы, нават прописано, хворы, не маеш посту, там, сахарный диабет, ці яшчэ што-нибудь, ты маеш сядзець на дыеце пэўнай. Нема ў цябе, можаш пасціць, калі ласка, не можаш, ніхто цябе не заставляе. Нема нават ніякага граха.
Ну, але часамі некаторыя ж хочуць пахваліцца, нейкі грэх сказаць, ксяндзу прыйдуць. Он быў у бальніцы, там і мяса еў. Ну што, ну на здароўе еў. Ну што мне это, што ты еў у бальніцы мяса? На здароўе. Ці гэта грэх? Это не грэх. Это фарысей прыходзіць, вось які он справядлівы, вот тут нават бальніцу не выдзяржаў. А ў бальніцы быў і да касцёла не прыйшоў. Так што на насілках панасуць себе ў касцёл. Ну так трохи логично, да, подумаю. Раз у больнице, ну так и что? Ну раз хворый лежал, ну так хворый лежи, выздоравливай. Нема чего тут чихать, других завороживать, ой, зараживать. Поэтому, ну, то есть подходим до життя без этого вот некого криводушности такой, что вот, як я, інша справа, як я не хочу, лянуюся, я буду хваробы шукаць тады, могу і захварэць, знаете, это ж не проблема захварэць. Што клічаш, таго атрымаеш. Будеш там, ой, хворы, ай-яй-яй, будеш хворы, калі ласка. Ты толькі угаварвай себе. Угаварвай, хвароба прыйдзе. Яна тут, як тут. Да, хворы, ну лячуся, а што зрабіць? Жизнь такая, паглядзеў у паспорт, у зеркало, все нормально. Трэба, каб хварэў. 50 год стукнула, не хварэеш, шчыпай, ці жывы. Поэтому тут проблема такая. Ну, растем, кажут, стареем, хвареем, это ж не проблема. Ну, давайте глядеть на реальность, поважанные. Хвареем, ну, лечимся. Як вылечать, хорошо. Хотя врачи вылечат 50-50. Это будем работать на того самого, на аптеку. Заставляете, как пойдешь там, что-нибудь заболеть у Бога, они тебе напишут, это вот столько его, и пришел, кошелек вроде бы было, что раз и нема ничего там в аптеке, знаешь. А потом принес, положил, думаешь, примаю, я, думаете, примаю леки, ну куплю, но не примаю, лежать, потом выкидаю в тане, на что? Бабу сказали купить. Поэтому реже хожу, и все хорошо. Ну, это вот. Чаму ідэя? Можа, троху жартам, паўжартам, каб вы зразумелі вось гэтыя ўсе пытанні, якія фарысеі задавалі. Бо гэта вельмі важна на нашай штодзённасці. Это як мы падыходзім да нашага жыцця, да нашай веры. Каб мы падыходзілі да веры так, як нам паесці трэба. Вот, нам трэба паесці, так трэба ісхадзіць да касцёла, аднолькава. То есть без гэтага мы не можам, ну і без гэтага нам нельга. Вось каб у гэта вось зразумелі, каб вось гэта вот для нас было нармальнай штодзённасцю стаць на малітву, адносіны з Богом. Каб адносіны з Богом былі як адносіны з нашымі блізкамі. Ну, по-рознаму, конечно, бывае з блізкімі нашымі. Гэта, і кажуць, і розныя людзі бываюць, але адносіны з Богом павінны быць з Богом. Мы павінны разумець гэта, ну, не толькі са страху нейкага. Не Христос гаворыць, а гэта павінны быць такія адносіны чыста такія вышэйніш чалавечыя, але з любоўю, з такой пашанаю, да? Як сёння ў працэсіі, так, цяжкасці, але мы ідзем. Мы ведаем, што кожную хвіліну можам астанавіцца, але мы ідзем, бо хочам, вось гэта фармавалі падчас гэтай дарогі нашы адносіны з Езусам Христом у Найсвяцейшым сакраменце. Процессия хоть троху тяжковата, я тоже думал, а может не пойти, а далеко, может тут где-то сблизко. А не, это мои относины. Я подчас дороги могу помолиться, когда меня вельми близенько Пан Иисус был на святейшим сакраментом. Я всех успомнил, у кого по коляде был, и кажуть, кому домы благословлял. Было мне часу, бо як думаешь про что другое, то дорога будет долгая, а як думаешь про людей и просишь Пана Иисуса, и дорога тогда хутка, и пользы больше, понимаете, и пользы больше от этого всего. А я еще шел коло меня некий маленький хлопчик, я не ведал, але так пригоже, он не знал слов и не имел, але спевал со всеми, понимаете. Спевал со всеми, знаете. Хоть последнее слово, але угадывал заўсёды у песни. Это так пригоже было. Я думаю, что был самый лепший спевак. И шо у него, але спевал всю дорогу, имел хороший слух. Недобрый слух, и шел, и всю дорогу спевал песни. Поэтому это было трэба, это сапраўды, это цудоўная справа, найцудоўнейшая, якая была для нас і для тых людзей, якія стараліся прайсці вось гэты, сколькі змаглі, хто 4 стацыі, хто 3, хто 2, хто 1 стацыю, хто адгэтулі да касцёла зашоў. Але кожны па сваёй магчымасці. Вось гэта кожны лічыў так, вось гэта яго такія адносіны з Панам Богом. Поэтому
Сёння вось адносіны да шабата, адносіны да веры, гэта адносіны да Бога і да законаў Божых. Не то, што мы павінны зневажаць законы, але мы павінны разумець, як Христос, вы зразумееце гэтыя законы, не зневажайце. Шабат, адпачынак для чалавека. Бог даў сёмы дзень адпачынку для чалавека, каб чалавек жыў, не каб зневоліць чалавека, але каб чалавеку добра было. Каб добра, і калі мы зразумеем гэтае добра Божае, тады для нас гэта не будзе нейкая цягасць. Это я не буду рабіць, это я не палью, это я ж, это нідзе не дзенецца, все вырасце добра, не перажывай. Чалавек хвалюецца, думае, як ён не зробіць, так Пан Бог не сумее тады. Як чалавек не зробіць, дык Бог не сумее. Это, знаете, дорогие браты и сестры, отдайте Богу Богова, а Цезару Цезара, каже Христос. Нехай так буде. Амин. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного неспорного, одиносутного Отцу, ради Бога все сталось. И Он для нас людей и для нашего избавления зашел в небо и утеломился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрижованный так само за нас при Понтским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядет проворочается, и снова придет в память, судить живых и померных, и его даст до конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворцу, які Зайца и Сына Божьего, якого хранил Зайцом и Сыном, на небе поклонение и хвала, який промовляв пророков. Веру в один и святый католический и апостольский костел, признаю один и прост для отпущения грехов, и шагаю воскрешения померных, и життя вічного у будучому світі. Амин. праз Єсуса Христа, який живить нас своїм найсвятейшим тілом і кров'ю, молимся до Бога Отця милосердності. Молімся за святий касцёл, каб ён умацоўваў усіх людзей у надзеі на збаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны шанавалі правы чалавека і яго годнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу парафію, каб яна была сапраўднай Божай сям'ёй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія рыхтуюцца да прыняцця першай святой камуніі, каб сустрэча з Христом умацоўвала іх веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб спрыяльным надвор'і, каб праца земляробаў прынесла шчодры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся выконваць яе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Я прошу Бога Всемогутного за померлых Скурат Бранислава, Нину и всех померлых сами Скурат, Красовских Станислава и Антонину, Варшан Людвига и Аделию. Прошу за померлого Эдмунда Артишевского, Евгению, Андрея, Софию, Антония, Фабияна и Марика, кабы мы ты в крови Христа вошли у радости небесного владарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу здоровья Божией ласки, опеки для Панны Марии, для Татьяны Демянко,
Здоров'я для Ксенії, дару Духа Святого, опеки Матці Божої, Отця Фабіяна, для її батьків і лікарів. І прошу здоров'я для Ольги, Божого благословення, опеки Матці Божої під час операції на серце. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. І за усіх, за кого я на початку говорив, на початку Святої Мши, помолитися за всю організацію сьогоднішньої процесії. Нехай Пан Бог благословляє усіх. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Прошу так само Духа Святого для тих людей, від кого залежить спинення воїнів. Нехай Дух Святий прийде, нехай Дух Святий освітить їх думки, їх серце, нехай схилить їх серце к добру на життя чоловіка, щоб суміли спинити забойство. Особливо прошу вас за те страшне забойство, яке сьогодні чиниться в Україні. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Прошу і молю Бога Всемогутнього, так само за всіх несправедливо осуджених, які терпять несправедливість люди, ведаючи, що несправедливість чиниться над ними. Нехай Бог дасть їм сили, моці. Молюся за тих, хто чинить несправедливість об їх навертанні, хто своїм словом, учинком, друком навіть і думкою своїх осуджає другого чоловіка, не ведаючи на самої справі, як його з Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. І за всіх наших захвірадавців, ну, нас трохи чекають справи великі, на гэтым особливо на протягу літа. Ну, много не, але трошечки треба зробити тут для добра на хвалу Пану Богу. Ось, і тому дякую всім, хто старається і матеріально допомагає, і нематеріально, так само працею своєю старається допомогти нам при парафії. Нехай Бог благословляє. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы, учеников, все люди, откупленные коштовной кровью Твоего Сына, неоспинно имкнулись до Тебе, праз Христа, Пана нашего. Седайте, коли ласка. Срок святости, Пане милый, хлеб с вином прими во хвяру, их звяняешь кровь и тело Сына, живишь нас каштовным даром. Хай провины все смывает, и Твой, Пане, гнев утишить. Хай же с небом нас ятнает откупление нам сдобывший. Хай провины все смывает, и Твой, Пане, гнев утишить. Хай же с небом нас ятнает откупление нам сдобывший. Молитесь, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, А так само на користь нам і всьому костелу святому. Боже наш Отче, з надією на Твою добриню ми приходимо до святого алтара з дарами. Нехай нас очистить від грехов Твоя ласка і освятить ахвяра, якою Тобі складаємо праз Христа Пана нашого. Пан з вами. і з Духом Твоїм. Богору серці. Узносим і до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Это несправедливо. За правди годного та
і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана наша Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсці, чакаючы другого прыцця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўнены Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, со святым Юзефом і абраннікам, со святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, со святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, со святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы мацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Францишком, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Тобою адкупленым. Будь милостивый да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету, милостиво прымі валадарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале праз Христа Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі добротамі.
Спрас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки и вечные. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой и надеи, и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое владарство и моць, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поедание тела и крови Пана нашего Иисуса Христа, нехай да поможе нам приймаючи його на себе. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Пусть баранок Божий, ось той, кто бере на себе грехи свету, благословленный, покликанный на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб Ты войшов до меня.
Боже, Ты нас узмацняешь телом и кровью Твоего Сына, кируй нами празднения Твоего Духа, каб мы сведчили про Тебе не только словом, але так само учинками стали годными увойти у небесное владарство праз Христа, Пана нашего. Святый Арханёле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокусам и пастых злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, які нас душу свою спасите. Калі ласка, паважаныя, на гэтым тыдні у нас у панядзелак успамін святого Караля Луангі, паплечнікаў, мучанікаў. 5 чэрвеня ўспамін святого Баніфацыя, біскупа і мучаніка. 7 чэрвеня пятніца ўрачыстасць Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Святая імша будзе ў панядзелак і ў сераду 19:00, у аўторак, пятніцу і суботу у 9:19, у чацвер у 9:00, у нядзелю 11:18, як заўсёды. У адцэдзе будзе у 8, без 15:08, вот так, у гэтай пары святая імша, у Жацерве будзе святая імша 9:20, у Стоўбцах 11:13:00 у Свержні і 18 у Стоўбцах ізноў. Распачынаюцца чэрвеньскія набажэнствы, дзе мы чытаем літанію да святого Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Мы таксама стараемся чытаць там, дзе чыталі, перад тымі месцамі, дзе збіраліся на маёвыя набажэнства. Чытаем літанне да сэрца Пана Езуса, а 7 числа будзе такі ўрачысты акт аддання Найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса нашай дыяцэзі, нашого ўсяго касцёла. У нас есть такі гонар, мы маем, што у нас есть каплічка Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса ў Жацераве. Мы зараз там праводзім такі грунтоўны рамонт гэтай капліцы, зробім новенькі алтар прыгожы. Але я думаю, што на сэрца Пана Езуса, тут я бачу кое-хто з Жацерава, есть уже канікулы. Я думаю, на 15:00 я пад'еду ў пятніцу на сэрца Пана Езуса, мы з вами помолимся. Так, мне бы хацелася ў гэты дзень таксама у такім асаблівым месцы, прысвечаны сэрцу Пана Езуса, помоліцца за вас і за ўсю парафію нашую. Это вельмі добра. Мша будзе тут вечером 18:00 у Новом Свержні, яшчэ будзе і ў 19:20 где-то так вот будем святая мша тут, бо обычно пакуль даеду, пакуль паспавядаю кагосьці Свержня, то заўсёды зыдзе. Вось так, каб разумелі, это будзе ў пятніцу, так. Запрашаю. В суботу будзе беззаганнага сэрца Маткі Божай. У нас будзе імша тоже ў 9 гадзін раніцы, і ў 19 вечара, 19 нядзельная, але таксама будзем пра заступніцтва беззаганнага сэрца Маткі Божай прасіць Бога за нас усіх. Дзякую вам за ваши ахвяраванні на працы пры касцёле. Што мы робім? Мы ўжо так амаль завершили працы на званіцы касцёла, што там трэба было троху паштукатурыць, замазаць гідраізаляцыі, каб калі дождж забівае, каб дождж не цёк сюды. Мы там в прошлым году шмат зрабілі і дарабілі ў гэтым годзе. Ужо будзе зроблена, паціхоньку робім входную групу навокал касцёла, і там яшчэ ззаді касцёла трэба заштукатурыць, там такая даволі такая складаная частка. На стенцы такое, там, где крыш велькі, там даволі так много прыйдзецца працы яшчэ. Вось, будзем старацца падрыхтаваць касцёл да далейшых прац. Но у нас тут чакае яшчэ, можа на гэтым тыдні удасца заплаціць за пачатак так называемых раскопак на старым касцёле, бо там трэба, дзе капліца, правесці раскопкі. З інстытутам гісторыі мы падпісалі умову, яны будуць за гэтым назіраць усім, будуць адпаведныя дакументы да гэтага ўсяго. Ну, конечно, троху гэта будзе каштаваць усё,
Но ничего страшного, мы так справимся. Я думаю, это не такая проблема. Так, каб адбудаваць там каплічку, будзем старацца так і старацца тут робім, стараемся таксама працы, хоць якія ідуць і будуць ісці далей, кажуць, ездзі маліцца. Умовы у нас даволі добрыя, будзем паціхонечку і упрыгожваць наш касцёл, ну і даробліваць тое, што не дароблена. Кажуць, у плечы у нас уже ніхто не гоніць, крыша есть, у касцёле добра. Главное, документы дали, как отоплением нам легализовать все правильно, а все остальное так придет так и кажут, все в свой час приходить. Поэтому у них Боженька нам благословляє, я дякую вам. Ну, як будем раскопки вести, там требують от нас 15-20 человек приходило помогчи, но я кликну клич, будем копать. Я тоже буду копать, я люблю копать. Особенно знайти что-нибудь. Так, а у меня это тоже получается, знайти что-нибудь, знаете, это ж такое, да. Поэтому буду запрошать. Я дякую так само пані Наталі Садовській за кветки. Дякую вам щиро за допомогу. Так само діткам молодці приходили на протягу тижня до костьола. Першокомунійні дітки на Білий тиждень. Нехай Боженька благословляє їм. Звертаю так само увагу, що є 5-й номер часописа «Аве Марія». Купляйте, коли ласка. Ми ведаємо, що це особливо ружанцові коли. Набивайте, почитайте, познавайте, поглибляйте свою віру. Я вас вельми щиро прошу. Вот. У нас это так, ну, на всю парафію 150 номерів береться, на всю парафію. У нас ж парафія велика. І Свержань, і этой каплицы, і все, але так трохи розходиться не вельми. Кому-нибудь, ось, хто дома сядзіць, падарыце якой бабульцы, зрабіце ўчынак міласэрнасці. З гэтага ўсяго таксама ўтрымоўваецца гэты часопіс і рэдакцыя, ўсё, калі прашу, калі ласка. Іншая ёсць каталіцкая літаратура. Атрымайце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану. прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Столпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Твою славлять,
святейший сакрамент, цяпер і заўсёды, і на векі вечны.